Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана наша Єсуса Христа, любов Бога, Гайця, єдність Духа Святого, нехай буде з усіми вами. І з Духом Твоїм. Дух Пана наповнив сусвіт. Той, хто усім володарить, відає кожне Його слово. Умиловане у Христі Пану, сестри і брати, сьогодні Костел означає урочистость з послання Духа Святого. І ми молимося, щоб Дух Святий сошел на нас, сошел на нашу землю і обновив наше життя, наблизив нас до святости, до познання справдного, живого Бога Ісуса Христа. Эту святую мшу оферую в інтенції подяки з оказії 60-ї годовины дня народження Моисеевич Галины с просьбой об здоровье, Божьем благословении, опецы Мати Божией для ее и ее семьи. Перепросим Бога с нашей грехи и занедбания, как мы могли годно скласти эту наисвятейшую ахверу. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, святейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется нами Бог всемогутный и отпустивший нам грехи, дойдя нас до життя вечного.
Духом Святым, хвали Бога Отца. Молимся. Боже, Ты прости амніцу сьогоднішнього свята, освячаєш свой костел, який єднає усе племена і народи. Наповню весь свет дарами Духа Святого и однови у сердцах верных плен Твою ласки, якою мы отримали на початку обвящення Евангелия, проспа наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живел в разверности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Читание книги Дзеяў апостолаў. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы, і раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме юдэі, людзі пабожныя з усялякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гаворыць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і медзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеяй, ды прыезджыя рымляне, юдэі і бразіліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слово Божие. Спошли, Пане, Своего Духа, и одновем плеча земли. Спошли, Пане, Своего Духа, и одновем плеча земли. Благослови душа моя Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, неизлеченные, Пане, Твои справы, земля наполнилась Твоими створениями. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Ты забираешь их недух, и яны гинуть, и вертаются в свой пыл. Ты посылаешь Своего Духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Нехай слава Пана триває навеки, нехай Пан радується справам Своїм. Нехай
Хай буде мила йому моя песня, и я буду радоваться в Пану. Спошли, Пане, своего духа. Читання послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, ніхто не може сказаць «Єзус Пан», калі не будзе ў Духу Святым. Розныя ёсць дары, але той самы Дух. Рознае служэнне, але Пан адзіны і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Як цела адно, але мае многа членаў, якія хоць і шмат, складаюць адно цела, так і Христус. Бо ўсе мы адным духам ахрышчаныя у адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоеныя адным духам. Гэта Слова Божие. Боже, Дух Святый, приди, и небесного спошли, нам святла Твоего струмень. Ойче, убогих поспеши, сердцем правду покажи, и свои дары нам дай, Утешитель сердц людских, наимилейший гостю их, осолода стомленных, отпочинок змученных, и вода для прагнучих, утешение плачучих. О, святло щасливое, в сердцах глыб никливое, Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что ж сярод створения, пустота и небытье, что нечисто в нас обмыть, что засохло оживи, что поранено злячи, что в нас твердое схили, скривлено промым чини, холод сердца разогрей, дай Твоим же верным, Божей ласки певным, семь Твоих святых даров, дай заслугу мужности, вытривалость в верности, дай радость вечную. Амен. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных и запали в их огонь свою любовь. Аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. Калі быў вечар таго першага дня тыдня,
и дзверы дома, где збирались вучни, были замкненные от страху перед юдеями, пришел Иисус и стал посередине и сказал им: «Спокой вам!» И, сказавши это, показал им руки и бок. Узрадовались вучни, убачивши Пана. Тогда Иисус снова сказал им: «Спокой вам! Як послал меня Отец, так и я посылаю вас». И, сказавши это, дыхнул и каже: «Примите Духа Святого, кому отпустите грехи, тому будут отпущены, на ким покинете, на тым застанутся». Это слово Пана. Умилованные у Христе Пану сестры и браты, с послания Духа Святого. Великая урочистость, якую мы теперь с вами переживаем тут и теперь. И этому переживанию нам допомагають різні речі. Мне допомагає ось шпаргалка прамовітого слова. Ось допомагає так само годинник, вельми добрая рэч. Вам тое, што цяпер урачыстасць, зялёныя святы дапамагаюць гэтыя прыгожыя дэкарацыі, бярозкі, так. Ось сёстры зрабілі, удэкаравалі алтар, прыгожыя пламяні, ось дзе напісаны дары Духа Святога. Сапраўды цудоўна сёння цяпер у нас у касцёле і сапраўднае спасланне Духа Святога. Пяцідзесятніца. Раптам узняўся шум з неба, і нібы павеў моцнага ветру напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. З'явіліся языкі, падзеленыя быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І можа здавацца, што гэтыя знакі знешнія, што вось яно спасланне Духа Святога, што гэта павеў ветра, гэта пламяні агня, гэта не тое. Гэта толькі пэўныя рэчы, якія дапамагаюць зразумець, што цяпер будзе адбывацца штосьці важнае, што цяпер будзе адбывацца штосьці важнае. Сапраўднае спасланне, сапраўднае дзеянне Духа Святога – гэта тое, што адбылося ў саміх апосталах, тое, што адбылося ў іх. А адбылося тое, што яны перамяніліся, што яны звычайныя, простыя хлопцы, што яны тыя, хто яшчэ зусім нядаўна сядзелі за дзвярыма, баяліся за сваё жыццё, баяліся выйсці да людзей, таму што яны думалі, што гэтыя людзі, яны забілі Езуса Хрыста, яны і нас заб'юць. Яны напоўніліся дарамі Духа Святога, выйшлі і зрабілі цуд. Зрабілі цуд. Там было мноства людзей, і яны пачулі кожны сваю мову. І гэта так важна і так цікава, так, што гэта зусім розныя людзі, так, розныя мовы, парфяне, медзяне, аламіты, жыхары Месапатаміі, Юдэі, Кападокіі, Понта, Азіі, Фрыгіі, Егіпта, Лівіі. Нават прыезджыя рымляне
з юдэі, усе пачулі сваю мову. І насамрэч гэта нейкі такі, не зусім нелагічны цуд. Хапіла б зрабіць так, каб яны прамовілі на той мове, на якой размаўляў увесь тагачасны свет. Койная. Грэцкая, простая, размоўная мова, на якой былі напісаныя Евангеліі, на якой былі напісаныя ўсе тэксты, на якой адпраўлялася пазней літургія праз першае стагоддзе хрысціянства. Простая мова, на якой нават у Рыме паміж сабой простыя людзі размаўлялі. Койная. Грэцкая простая мова. І калі б апосталы выйшлі і пачалі прамаўляць на гэтай простай мове, так, усе, па-простому, так, усе зразумелі. А тут яны пачалі прамаўляць так, што кожны пачуў сваю мову. Дарагія, калі я вучыўся ў Кракаве ў семінарыі, і папа новы, Бенедыкт XVI, прыязджаў першы раз у Польшу з пастырскім візітам, мы, ведаеце, сядзелі і разважалі сабе. Папа, немец, вось добра ведае італьянскую мову, так, напэўна, родную мову нямецкую ведае, ангельскую добра ведае мову. Цікава, ці калі прыедзе ў Польшу, ці прамовіць вось на польскай мове. Ведаеце, папа прамовіў на польскай мове. З памылкамі, вось проста сказаў некалькі слоў, наколькі змог навучыцца, і гэта вельмі спадабалася людзям. Гэта вельмі людзям спадабалася. І я веру, што калі папа прыедзе ў Беларусь, ён для нас пастараецца, ён вывучыць некалькі слоў на нашай роднай мове і прамовіць да нас, таму што гэта важна, гэта вельмі важна прамаўляць на той мове, якую ты любіш, якую ты разумееш, бо гэта значыць, што ты для мяне важны, гэта значыць, што я настолькі люблю цябе, што, нягледзячы на тое, што ведаю дасканала іншыя мовы, я патраціў час і стараюся гаварыць да цябе так, што ты мяне разумееш. Апосталы прамаўлялі на мове любові, на той мове, каб іх кожны зразумеў. І нават прамаўлялі на мове ворагаў, там былі рымляне. Нават прамаўлялі на мове ворагаў, каб даць ім зразумець, што яны, апосталы, вучні Ісуса Хрыста, прамаўляюць на той мове, якой іх навучыў Ісус Христос. Дорогие сестры и браты, что такое костел? Это супольнасць. Супольнасць веруючых людзей, аб'яднаная у яго містычным целе, якім з'яўляецца Ісус Христос. І апосталы, якія, паўтаруся, зусім нядаўна не былі блізкімі адзін аднаму, якія дзесьці там праз некалькі год хадзілі за Ісусам Христом, кожнага дня чулі Яго словы, бачылі гэтыя цуды. Яны не былі супольнасцю. Яны, як кажуць, так, кожны сабе. Так вось, хацелася б задаць пытанне, дарагія сёстры і браты, а дзе мы цяпер знаходзімся? Дзе наша месца сёння ў касцёле? Сёстры займаюць трэцюю лаўку.
Моладзь, малайцы сядзяць спераду, вось дапамагаюць вось тут з праектарам, са смартфонам трансляцыю рабіць у Інстаграм. Там спадар Павел займаецца вось трансляцыяй на YouTube. Вы, дарагія сёстры і браты, якія тут прысутнічаеце, выдатна моліцеся, ці ў масках, ці без масак. Вы, дарагія сёстры і браты, якія дзесьці там спатыкаецеся разам вось з сям'ёй і перажываеце гэтую святую імшу у вас у хаце, у працы. Мы усе касцёл, мы усе адна супольнасць. І мы, як тыя апосталы, часам забываемся, што мы супольнасць, што мы адно, што мы аб'яднаныя ў містычным целе Езуса Хрыста, дзесьці там перажываем, сварымся, але памятаем, што мы супольнасць, што мы касцёл, што нас аб'ядноўвае гэтая мова любові, на якой прамаўляе да нас Езус Христос. Папа Францішак, робячы каментарый да Пяцідзесятніцы, кажа, што апосталы зрабілі пераварот Каперніка. Я такі сабе, што? Апосталы зрабілі пераварот Каперніка? А потым, ведаеце, бо мы ж усе эгоісты, і нам здаецца, што свет круціцца вакол мяне. І мы кажам толькі сабе я, і сапраўды, увесь свет круціцца. І тое, што ў свеце адбываецца, страшна. Але не трэба баяцца. Не трэба баяцца. Трэба быць гэтым сапраўдным апосталам Ісуса Хрыста ў тым месцы, дзе мы цяпер знаходзімся. Неважна, у касцеле, у сям'і, у працы. Трэба быць гэтым сапраўдным апосталам Ісуса Хрыста і гаварыць, што Бог, Ён у цэнтры. Што Бог, Ён як любячы міласэрны Айцец. І Ён з'яўляецца цэнтрам майго жыцця. І што ўсё ў гэтым свеце круціцца вакол Пана Бога, як наша планеты вакол Сонца. Умілаваныя сёстры і браты, у Пяцідзесятніцу на спасланне Духа Святога адбыўся цуд. Апосталы перамяніліся, прамаўлялі так да гэтых шматлікіх людзей, што яны таксама пачулі, што да іх прамаўляе Бог. Мы пасля гэтай святой імшы, выходзячы з касцёла, ці будзем гэтымі сведкамі Езуса Хрыста, ці мы перамянім сваё жыццё на лепшае? Напэўна, так. Толькі трэба адчыніцца на дары Духа Святога, сказаць: «Спашлі, Пане, свайго Духа, і аднаві маё аблічча, аблічча маіх родных і блізкіх, аблічча маёй зямлі, увесь свет. Амен». Веру ў адзінага Бога, Тварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, насуднага Айцу, ад якога ўсё сталося. Ён дзеля нашага і для нашага збавлення зышоў з
стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, перад польскім Пілатам, замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос подле Пісання, і ўзышоў на неба, глядзець праварушага лица, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго маланарства не будзе канца. Веру ў Духа Святого, мае жыватворцу, і Отця і Сына паходзіць, якому разам з Отцом і Сыном пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарока, веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, знаем адзіны пост, прощення грехов, чакаем воскресення памерлых і жыцця вечнага. У дзень спаслання Духа Святого узнесем наши супольные молитвы и просьбы до Бога. Молимся за святы касцёл, каб усіх яго вернікаў ажыўляў дух воскреслого Христа. Цябе просим. Молимся за святого Айца, каб вучэнне Христа, якое ён нясе ўсім людзям, паспрыяла усталяванню спакою у міру у свеце. Цябе просим. Молимся за тых, хто падчас велікодных дзён прыняў сакрамент хросту, каб умацаваныя дарамі Духа Святого яны былі сапраўднымі сведкамі Христа. Цябе просим. Молимся за краіны усяго свету, каб міласэрны Бог адхіліў ад нас пандэмію каранавіруса, каб уратаваў і прынёс свае дары, каб аднавіў нашыя народы, нашыя землі і даў нам веру, надзею і любоў. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі гэтай святой мшы, як падзяка Пану Богу з аказіі 60-годдзя дня нараджэння Майсея Галіны з просьбай аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай для яе і яе сям'і. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб дарамі Духа Святого мы былі умацаваныя у веры і надзеі. Цябе просім. Ойча, Ты навекі з'яднаў нас у сваёй любові. Учыні, каб хвала у воскресенне Твайго Сына і моц Духа Святого вялі нас да глыбейшага пазнання Тваіх таямніцаў. Праз Христа, Пана нашага. Ойче безконце добрий, Цябе покорно просим, зараз Твоего Сына, дай нам знак любви, все дары оферы, что мы Тебе приносим. Ты прими наш память и благослови, научи нас любви, благослови, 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 научи нас любви, благослови, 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 благослови. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прыняў Бог, Отец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Просим Тебе, Ойче Небесный, учини, каб Дух Святый дал нам глубей зразумець таямницы Euchaристичной ахвяры и привел нас до полного познания правды праз Христа Пана нашего. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды,
годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Хрысце, Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы ў вызнанні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсякай святасці. Таму ў еднасць з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Ісус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пейце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грэхоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего прыся ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кров Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, біскупам нашым дапаможным Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй з яе абраннікам, святым Юзефам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, враз усе веки вечные.
атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся спяваць. Просім Цябе, Пані, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні наші, дапаможы нам у міласэрнасці Твою, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад слякання спакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго. І будь ласкавы згодна з Твоёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканы на вечару ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Молимся. Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Захавай, просим, спасланую нам ласку, как действенным был у нас дар Духа Святого, а духовный посилок да помог нам досягнуть вечное откупление. Праз Христа, Пана нашего. Молитва, духовное установление. Пане Єзу, праз заступництва Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе з любов'ю, а так само праз заступництва святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народзінаў, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяти, якое духовно хочу установить, і якое знаходиться в небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіця, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Amen. Паслухаем душпастырскія аб'явы. Святы Różaniec на гэтым тыдні просім правесці наступныя różańcoвыя групы. Панядзелак каралевы мучанікаў, у аўторак святой сям'і, у сераду Маці Божай Успамогі, чацверг Маці Божай Фацімскай, у пятніцу Маці Божай Добрай Рады, у суботу Маці Божай Нестомнай Дапамогі, у нядзелю у 18 гадзін беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Інтэнцыя святого Różańca на чэрвень. Будзем маліцца аб апостальскай уцягнутасці свецкіх асоб у жыццё парафіі і дыяцэзіі. Таксама у інтэнцыі хворых, церпячых і тых, хто аказвае апостальскую дапамогу сваім душпастарам, і аб шчодрым духовным плёне дыяцэзіяльнага сінода. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем панядзелак, заўтра, 1 чэрвеня, другі святочны дзень свята Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла. Святыя імшы ў нашым касцёле адбудуцца як у звычайны дзень, у 8 гадзін, у 9:30 і ў 18:30. У гэты дзень, заўтра, у цвермах, каля цудоўнага крыжа адбудзецца святая імша о гадзіне 18:00. Шчыра ўсіх запрашаем да ўдзелу у гэтай святой імшы. Гэта цудоўнае намоленае месца, дзе калісьці стаяла капліца, якую пабудаваў ксёндз Гіпаліт Баярунец разам з парафіянамі. Капліца ў цвермах была добра вядомай з цудаў, якія там адбываліся. Вернікі, молячыся пра крыжы, які знаходзіўся ў капліцы, атрымлівалі асаблівыя Божыя ласкі. І таму хутка гэты крыж пачалі называць і шанаваць як цудоўны. У час пераследу веры, у часах савецкіх, улады капліцу збурылі, а крыж вернікі перанеслі ў Тракельскі касцёл, дзе ён быў да нядаўняга часу. І некалькі гадоў таму вернікі нашай парафіі перанеслі гэты крыж на месца былой капліцы, ад якой застаўся толькі фундамент. Цяпер там прыдарожная каплічка, у якой размешчаны гэты цудоўны крыж. І кожны год на другі дзень урачыстасці спаслання Духа Святога на гэтым святым месцы адбываецца урачыстая святая імша у гонар Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла. Таму яшчэ раз усіх сардэчна запрашаем. У сувязі з эпідэміяй каранавірусу, беручы пад увагу здароўе і бяспеку вернікаў, у гэтым годзе пілігрымкі аўтобусам не будзе. Таму, хто хоча прысутнічаць на гэтай святой імшы, павінен гэта ўжо зрабіць сам, прыехаць сваім ходам, так скажам. Таксама гэты дзень, гэта сусветны дзень дзіцяці. Заахвочваем маліцца за дзяцей і клапаціцца аб іх добрым рэлігійным выхаванні. 1 чэрвеня распачынаецца чэрвеньскае набажэнства. Будзем ушаноўваць Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса. Парадак набажэнства будзе такі самы, як у часе набажэнства маёвага, раніцай у 8:30, вечарам у 18 гадзін і ў нядзелю і ўрачыстасці пасля святой імшы о гадзіне 13. Калі хто не можа прысутнічаць на гэтым набажэнстве ў касцёле, заахвочваем адпраўляць набажэнства пры прыдарожных крыжах і дома ў сваіх сем'ях. 3 чэрвеня ўспамін святого караля Луангі і паплечнікаў, мучанікаў. У чацверг, 4 чэрвеня, свята Езуса Хрыста Найвышэйшага і вечнага святара.
У гэты дзень прыпадае першы чацвер, молімся аб пакліканнях на святарства, манаскага жыцця, місійнага жыцця. Як заўсёды ў нашай святыні святая гадзіна і малітва ў гэтай інтэнцыі а гадзіне 17:30. 5 чэрвеня ўспамін святога Баніфацыя, біскупа і мучаніка. Гэта таксама першая пятніца месяца. Аддаем пашану Найсвяцейшаму сэрцу нашага збаўцы Езуса Хрыста і набажэнства гадзіне 9 пасля малітвы ружанцовай. 6 чэрвеня, першая субота месяца, дзень малітваў да Найсвяцейшай Панны Марыі. Набажэнства да беззаганнага сэрца Марыі а гадзіне 9. 7 чэрвеня, наступная нядзеля, гэта ўрачыстасць Найсвяцейшай Троіцы. У парафіях Бердаўка і Крупава ў гэты дзень фэст. Гэта першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы гадзіне 9 выстаўленне Найсвяцейшага сакрамента, вяночак да Божай міласэрнасці, адарацыя да 13 гадзіны, а пасля сумы урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніц. У гэты дзень, у наступную нядзелю, перажываем дыяцэзіяльны дзень бацькі. Захвочваем, асабліва у гэты дзень маліцца за нашых бацькоў і за жывых, і за тых, якія ўжо адышлі да Пана. У гэтым годзе у сувязі з эпідэміяй каранавірусу, у адпаведнасці з рашэннем, прынятым на 78-м надзвычайным пленарным пасяджэнні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, біскуп Гродзенскі распарадзіўся адмяніць традыцыйныя працэсіі Божага цела вуліцамі розных населённых пунктаў у Гродзенскай дыяцэзіі. Працэсій Божага цела в гэтым годзе не будзе. На гэтым жа пасяджэнні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі было прынята рашэнне падоўжыць у бягучым годзе час, у якім можна будзе споўніць абавязак прыступіць да споведзі Велікоднай святой камуніі, які вынікае з касцёльнага наказу. Згодна з рашэннем канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, у бягучым годзе вернікі дыяцэзій на Беларусі змогуць прыступаць да споведзі Велікоднай святой камуніі да 15 жніўня. У закрыстыі і пры выхадзе з касцёла сёння можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці нашай парафіі. Дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі, малітвай. Усім юбілятам, усім імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні. А на тыдзень працы, на тыдзень абавязкаў нашых прымем цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите с упокоя Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. Мати Бога, Мария, Мати Твоего наречения здравия воли, Мати повстания со сну смерти, Тебе просим, Богу трепать научи нас, Тебя Сына, Распиши все души, мы Тебя просим.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.